Добрый дзень, шаноўнае спадарства. У праграме «Мова на нова» мы працягваем гутарку з прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінета па міжнародных справах Валерам Кавалеўскім. Прывітанне, спадар Валер. Добрый дзень, дзякую вам за запрашэнне. Пазней, калі вы перайшлі ўжо ў Міністэрства замежных спраў, то вы кажаце, там беларушчына таксама была, там працавалі людзі захопленыя беларушчынай, беларускай ідэяй, так? Так, такое было, і это мне таксама вельмі дапамагло у тым, каб рэальна пашыраць прастору беларушчыны. Гэта выкарыстанне і ў афіцыйнай карэспандэнцыі, гэта і ліставанне з калегамі, і выкарыстанне на нарадах часам беларускай мовы. І гэта не так проста, як можа здавацца, бо у людзей часам проста няма навыкаў гэтаму, і таму я з разуменнем стаўлюся да тых меркаванняў, што беларускую мову трэба будзе уводзіць паступова, даць гэтаму час, каб у людзей была магчымасць карыстацца гэтым як сапраўды эфектыўным інструментам. Бо это інструмент у сэнсе працы. Ты хочаш карыстацца гэтым інструментам эфектыўна, а каб гэта не было там праз пень-калоду. Але ў той час это было абсолютна нармальным. Тым месцы, дзе я працаваў, мы карысталіся гэтым і паміж сабой, і калі трэба было, напрыклад, пісаць нейкія дакладныя запіскі на Лукашэнку, мы карысталіся таксама беларускай мовай. Але гэтая траекторыя была хутчэй негатыўнай, бо з часам мы пачыналі атрымліваць нейкія сігналы. Тут трэба менш мовы, тут трэба менш мовы. У пэўны час было сказана, больш не пішыце на Лукашэнку на беларускай мове. Гэта калі прыйшоў, дарэчы, міністрам стаў Хвастов. Да яго быў міністрам Латыпаў, Урал Рамдракович, які вельмі прыхільна ставіўся да беларускай мовы. Для яго не было праблемы ў тым, каб мы пісалі на Лукашэнку ад яго імя на беларускай мове. Мы гэта рабілі, і гэта атрымлівалася. Калі прыйшоў беларус і стаў міністрам, ён сказаў, хопіць, больш не трэба. І вы сышлі з міністэрства ў 2006 годзе. Так. У якой атмасферы гэта адбывалася і пра што вы думалі тады, якія былі вашыя памкненні, вашая матывацыя? Гэтае рашэнне прыйшло ўжо пасля выбараў 2006 года, калі Лукашенко сябе абраў на трэці тэрмін. З майго пункту гледжання гэта было недэмакратычна, гэта не адпавядала заяўленай канстытуцыі 94 года. І, конечно, мне ніхто не пытаў майго меркавання, але сам для сябе я вырашыў, што я часткай гэта больш не змагу быць. Бо і да гэтага было вельмі складана заставацца ў гэтай сістэме, рабіць гэтую працу. Вы пайшлі тады ў бізнес, так? Ці у бізнесе прыдалася беларуская мова? Я б сказаў, што я не быў у бізнесе, я быў у прыватным сектары, бо сам я бізнесменам не быў. Канешне, я працаваў у кампаніі, якая займалася міжнародным бізнесам. Што тычыцца беларускасці, то, канешне, я заўсёды заставалася з намі. У мяне, напрыклад, цікавы быў момант, што трэба было павесіць партрэт у кабінеце працоўным. І гэта якраз супала з тым момантам, калі была такая разнарадка для ўсіх павесіць партрэт Лукашэнкі. Я супраціўляўся гэтаму, і я паехаў у музей Янкі Купалы, знайшоў там партрэт Янкі Купалы, і замест Лукашэнкі павесіў Янкі Купалу. І гэта... Я думаю, это лепшы варыянт. Ну, то бок, у мяне была такая лёгкая ўнутраная барацьба, маю на ўвазе ў гэтай кампаніі. Але чакайце, гэта ж была прыватная кампанія, ці дзяржаўная ўсё ж? Это прыватная кампанія была. І там усё роўна быў загад, каб у кабінетах вешаць партрэт Лукашэнкі. Я думаю, што тычылася ўсіх прыватных кампаній, што гэты чалавек, ён увасабляе сабой Беларусь, таму ён тут павінен быць. Тым не менш, я знайшоў варыянт, які не проста быў кампрамісны, а які павялічыў гэтую прастору беларускасці. Там на сваім працоўным месцы быў Янка Купала. В прынцыпе, і той з вусамі, так? Ну, вы ведаеце лепш, у вас свая перадача на гэты кон, да. Пра гісторыю, так. Вы доўгі час працавалі у Сусветным банку, так? 4 гады. 4 гады. І ўсё ж такі вы адмовіліся і пайшлі працаваць у аб'яднаны пераходны кабінет. Ну, тады яшчэ быў офіс Святланы Ціхановскай. В прынцыпе, каманда Ціхановскай, так. У штаб Святланы Ціхановскай. Ну і вось усе здзіўляюцца, як гэта можна было адмовіцца ад добрай працы з добрым заробкам і прысвяціць сябе палітычнай і грамадскай дзейнасці. Што ж вам і кіравала? Якая ж ваша была галоўная матывацыя? Не шкадуеце, што кінулі такую добрую працу? Я сумую па той працы, я сумую па тых людзях. У Сусветным банку мне трэба было займацца праектамі па навакольным асяроддзі, па экалогіі, па блакітных акіянах. Мне трэба было распрацоўваць інвестыцыйныя праекты ў Афрыцы, у самых розных краінах, у Інданезіі. Это было вельмі цікава і вельмі такая класная праца. Вы шмат падарожнічалі? Я вельмі шмат падарожнічаў па ўсім свеце. То бок я сумую па тых людзях, па той працы, па тых задачах, якія трэба было вырашаць. Але гэта было таксама тым месцам, якое мне нагадвала пра тое, хто я такі
раней і чым я займаюся зараз і чым я хацеў бы займацца. Канкрэтны прыклад, я быў якраз у Судане, у нас была туды місія, як яна называецца ў Сусветным банку місія, па канкрэтным праекце. І у мяне былі такія думкі, як добра, што мы зараз дапамагаем гэтым людзям пераадолець вось гэты наступствы грамадзянскай вайны, як мы дапамагаем развіваць сваю эканоміку, там увага да навакольнага асяроддзя, да сельскай гаспадаркі і ўсё астатняе. Я пасля злавіў сябе на думцы, а хто дапаможа Беларусі з вырашэнні сваіх уласных задач, бо гэтых праблем вельмі шмат. І, конечно, я прыходжу да такой высновы, што калі будзе нагода, калі будзе магчымасць, то я б лепш свае веды, сваю энергію я все ж таки аддаваў бы сваёй уласнай краіне, бо гэта тое, што зрабіла мяне тым, хто я ёсць зараз. Таму 20-й год ён таксама быў такім сігналам пра тое, што ёсць выдатная магчымасць пераадолець гэты выклік гістарычны, пазбавіцца гэтай праблемы для нашай краіны. І я магу быць часткай гэтага. І, канешне, я магу таксама сказаць увогуле, жыццё ў Злучаных Штатах ніколі не было для мяне мэтай. Гэта быў нейкі этап жыццёвы, прафесійны, які я павінен быў прайсці, але мне заўсёды хацелася вярнуцца дадому. Я адчуваў, што так, мне зразумелая гэтая сістэма амерыканская, гэта камфортнае жыццё, я магу себе рэалізоўваць прафесійна, але на псіхалагічным узроўні, на эмацыйным узроўні мне вельмі не хапала свайго беларускага асяроддзя, этой глебы. Мне адчувалася, што мне вырвалі з каранямі і перанеслі ў іншую глебу, якая окей, тут можна жыць, але гэта не тое. Святлана Ціханаўская цяпер вельмі добра размаўляе па-беларуску. І калі параўнаць яшчэ пару гадоў таму, то яна зрабіла вялікі прагрэс. А вам часта даводзіцца са Святланай Георгіеўнай па-беларуску паразмаўляць, абмеркаваць нейкія надзённыя справы? І ці вы таксама адчуваеце, што яна стала больш вольна карыстацца беларускай мовай і сама адчувае гонар, напэўна, за гэта? Сапраўды, вельмі значны прагрэс. Мы, як правіла, на паседжаннях кабінета карыстаемся беларускай мовай. Тут прагрэс відавочны. Кожны з нас можа бачыць, як гаспадарня Ціханаўская карыстаецца беларускай мовай. І ў гэтым сэнсе яна для мяне сапраўды была такім увасабленнем той сітуацыі, якая склалася ў Беларусі. Гэта і дэпалітызаванасць чалавека, звычайнага чалавека, і такая дыстанцыя з беларускасцю. Нават, хоць яна з правінцыі, з Мікашэвічу, дарэчы, гэта вельмі блізка ад тых месцаў, дзе я нарадзіўся. І, здаецца, з добрай адукацыяй, там, гэта сярэдні клас, можна сказаць. Але яна з усім гэтым наборам сваіх моцных і слабых бакоў, яна з'яўлялася такой неад'емнай часткай беларускага грамадства. Чаму яна, напрыклад, у мяне асабіста выклікала гэты давер? Таму што яна не прафесійны палітык і што яна была вельмі шчырая ў тым, што яна умее, чаго яна не умее, прызнаючы свае слабасці таксама. І яна вось за гэты час зрабіла вельмі значную працу, каб пераадолець некаторыя з гэтых сваіх слабасцяў. Тое, як яна валодае на сённяшні дзень беларускай мовай, я думаю, гэта прыклад для многіх беларусаў, што вы можете гэта самі зрабіць. Трэба толькі захацець, правда? Таксама, як Святлана Ціханаўская, захацець і пачніце размаўляць, усё ў вас атрымаецца. Ну так, бо гэта той рэцэпт, які дазволіць нам выбудаваць новае грамадства, новую дзяржаву, якая будзе ўстойлівай, якая будзе больш паспяховай як на нацыянальным узроўні, але таксама і на міжнародным узроўні. Спадар Валер, а з украінскімі калегамі вы на якой мове размаўляеце? Вы па-беларуску, не па-украінску, ці вы пераходзіце на расейскую ці англійскую мову? Прыкладна в 80% выпадкаў это заўсёды беларуская мова. Яны размаўляюць па-украінску, я па-беларуску. А нават у медыа на сённяшні дзень гэта становіцца нормай. Калі мы выходзім у правым эфіры і адказваем на пытанні па-беларуску, атрымліваем гэтыя пытанні па-украінску і атрымліваецца выдатна. І гэта я лічу, што это суперсіла наша. З аднаго і з другого боку, калі мы можам размаўляць на сваіх мовах, пры гэтым выдатна адзін аднаго разумець. Часам некаторыя чыноўнікі могуць спакойна пераходзіць на рускую мову. Для іх гэта як бы больш такі зручны фармат для камунікацыі. Часам я чую нават у офісе прэзідэнта можа быць скарыстаная руская мова. То бок я б не сказаў, што ў краіне на сённяшні дзень настолькі жорсткія умовы па выкарыстанню моў як інструмента зносінаў. Тут ёсць, захоўваецца пэўная гнуткасць, але тым не менш для сябе адзначаю, што ў беларусаў ёсць такі выдатная перавага перад многімі іншымі краінамі. Глядзіце, ці не бачыце
бачыце вы пэўнага падабенства ва Уладзіміры Зяленскім і у Святланы Ціханаўскай, бо Уладзімір Зяленскі паходзіць з расійскамоўнага асяроддзя. Ён такі шоумен расійскамоўны, працаваў вельмі шмат часу і ў Маскве, у тым ліку, ў Расіі, і вывучыў мову, і цяпер у яго выбітная украінская мова, і нават я бачу, што ён на нейкіх прэс-канферэнцыях нават пытаецца, а як це буде расійскую? То бок ён настолькі ўжо пераключыўся на украінскую мову, што цяжка згадаць цяпер расійскія словы. Ёсць гэтае падабенства ў пэўным шляху вось такім да мовы ва Уладзіміры Зяленскім і ў Святланы Ціханаўскай. Ну, сапраўды, это вельмі цікавая паралель. То бок іх бэкграунд, іх гісторыя да таго, як яны прыйшлі ва ўладу, як яны сталі лідарамі сваіх краін, ёсць падабенствы. Але самае галоўнае падабенства, што яны сталі лідарамі сваіх краін у самы крытычны час для сваіх краін. І Владзімір Зеленскі, і Святлана Ціханаўская робяць усё для того, каб выратаваць свае краіны, каб абараніць незалежнасць, каб абараніць хто украінскасць, хто беларускасць. І тут, канешне, тыя людзі, якія сапраўды займаюць асаблівае месца ў гісторыі. Як нам пашыраць беларускую мову? У тым ліку на міжнароднай арэне, каб дыпламаты штораз больш ведалі пра нас, пра беларусаў, і пра тое, што ў нас ёсць свая беларуская мова. Я думаю, на індывідуальным узроўні кожны з нас ведае, што трэба рабіць. Больш чытаць, больш глядзець перадач пра нас, пра нашу гісторыю, пра нашу культуру, пра нашых пісьменнікаў. І ёсць цэлы шэраг выдатнейшых праектаў, якія я насамрэч сам рэгулярна гляджу. Карыстацца мовай у маўленні, проста атрымліваць асалоду ад таго, што у нас ёсць свое слово, у нас ёсць свая сістэма моўная, якой мы можам карыстацца. У некаторых выпадках нават гэта можа дадаваць нам пэўныя перавагі. Мы разумеем, што у некаторых сітуацыях, калі мы карыстаемся беларускай мовай, то на нас глядзяць па-іншаму, чым калі мы карыстаемся рускай мовай, чужой сістэмай, якая насамрэч прыналежыць да краіны-агрэсара. І краіна-агрэсар не толькі сёння, а праз усю гісторыю. Руская мова гэта мова тых людзей, якія ў расійскай імперыі там пашыралі пастаянна свае межы. Калі казаць пра міжнародны ўзровень, то трэба сказаць, што нашы гэтыя засцярогі, нашы папярэджанні, інфармацыя пра тое, пад якім ціскам знаходзіцца нацыянальная ідэнтычнасць Беларусі, нават не ціскам, а пад атакай, пад наступам рэжыму і расейцаў. У самой Беларусі, у Еўропе да гэтага ставіцца вельмі сур'ёзна. Яны разумеюць, што такое нацыянальная ідэнтычнасць. Вось гэты здаровы нацыяналізм, які прысутнічае ў кожным народзе еўрапейскім, ён нагадвае людзям пра тое, чаму для іх гэта важна, чаму беларусаў трэба падтрымаць у гэтым. Калі ўжо казаць пра нейкія інструменты такія больш сталыя і афіцыйныя, то я б выступаў за тое, каб беларуская мова стала адной з працоўных моваў еўрапейскага звязу. Калі мы туды прыйдзем, калі мы станем чальцом еўрапейскага звязу, то абавязкова беларуская мова будзе адной з тых самых моваў, якія становяцца часткай гэтых моваў зносінаў у еўрапейскім звязе. Думаю, што гэта дадасць і новы імпульс для таго, каб развіваць беларускую мову менавіта як такая інструмент дзяржаўных зносінаў, кіравання. Так што ёсць розныя цікавыя варыянты. Нават сёння ўжо, калі дзякуючы таму, што у нас створаныя механізмы ўзаемадзеяння, напрыклад, з Радай Еўропы, калі адбываюцца афіцыйныя мерапрыемствы там з удзелам беларусаў, то там ёсць пераклад на беларускую мову і з беларускай мовы. І гэта таксама тое, што трэба шанаваць, што такого раней не было. Зараз яно ёсць. І мы будзем, конечно, імкнуцца да таго, каб такія прыклады шырыліся, ці, напрыклад, кансультатыўная група па зносінах еўрапейскага звязу і Беларусі. Тое, што адбываецца 2 разы на год, зараз там прысутнічае беларускі пераклад таго, што раней не было. То бок, ужо зараз мы можам выводзіць пра сваю зацікаўленасць у гэтай тэме, пра сваю настойлівасць, каб беларуская мова прысутнічала нават на самым высокім такім узроўні афіцыйным. Беларуская мова гучыць цяпер у самых важных месцах Еўропы, і будзем спадзявацца, што яна загучыць таксама і ў самых важных кабінетах Менска в хуткім часе. Вельмі хацелася б, абсалютна. Это самае галоўнае месца для того, каб захоўваць беларускасць, бо трэба працягваць працаваць над тым, каб наша беларускасць яна захоўвалася, развівалася і за мяжой таксама. Але разумеем, што трэба імкнуцца да таго, каб вярнуць яе дадому. Беларушчына важна перадусім для нас, і пазней мы можам дзяліцца ёю з рэштаю свету, але захаваць і адчуваць адказнасць за яе мусім перадусім мы. Дзякую вам вялікі, спадар Валер. Дзякую вам. Вам натхнення, поспеху ў вашай працы і да спаткання ў Менску. Да спаткання ў Менску. В Міністэрстве замежных справаў, так? У любым месцы. Буду рад сустрэцца з вамі. Дзякую за запрашэнне. Дзякую. Дзякую за размову.
По-беларуску ліст, по-украінску лист, по-польску ліст, по-словацку ліст і толькі па-расейску пісьмо. Ведаючы беларускую мову, нідзе не прападзеш. Не верыце? Давайте разбярем, якімі беларускімі словамі можна скарыстацца ў цэлым шэрагу краін. Што самае цікавае, гэтага не скажаш пра расейскую мову, дзе часта слова зусім не падобнае да сваіх адпаведнікаў у іншых славянскіх мовах. Виктора, паперки позбирать. Дакладна. Беражыце прыроду, збірайце паперкі. Узяць хаця б назвы месяцаў. Скажаце люты, чэрвень, верасень і лістапад, і вас лёгка зразумее і паляк, і украінец. Никифор, а у вас як будзе? А у нас так как? Февраль, июнь, сентябрь и ноябрь. Понятно же все. І на вас толькі са здзіўленнем паглядзяць. Ёсць словы, якія гучаць аднолькава па-беларуску, па-украінску, па-польску, па-чэшску і па-славацку, а ў расейскай мове зусім не так. Праца. Праця. Праца. Праца. Работа. Гай. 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 Роща. Цибуля. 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 Лук. Дрот. Дріт. Друт, драт, проволока. Якія яшчэ беларускія словы зразумеюць ва ўкраіне, Польшчы, Чэхіі і Славакіі? Да прыкладу, конік, нядзеля, час, панчоха, чакаць, крок, разынкі, часопіс, кава, цукар, папера, дзясяткі і дзясяткі. Ёсць словы, якія амаль аднолькава гучаць адразу на 11 мовах. Беларускай, польскай, харвацкай, баснійскай, балгарскай, чэшскай, македонскай, украінскай, сербскай, славацкай і славенскай. Гэта нядзеля і далонь, а па-расейску, як вы ведаеце, воскресенье і ладонь. У беларускай мове ёсць запазычанні нават з нямецкай. Таму, калі вы ў Берліне скажаце «друк, папера, фарба, дах», то і там сустрэнеце разуменне. Чаму па-расейску будзе не так, як у многіх славянскіх мовах, навукоўцы тлумачаць па-рознаму. І тым, што запазычанні прыведзеных словаў адбываліся іншым шляхам, і тым, што большая частка тэрыторыі Расіі – гэта не славянскія землі. Але не будзем паглыбляцца ў гэтыя тонкасці, а паўторым тое, з чаго і пачыналі. Размаўляйце па-беларуску, і вас зразумеюць усюды.